Маштабны карупцыйны скандал у Беларусі арыштаваны міністр прыродных рэсурсаў. Дзяржсакратар Савету бяспекі Александр Вальфович прызнаў праблемы супрацьпаветранай абароны нашай краіны. І увага, за лазерныя ўказкі можа пагражаць ажно 15 гадоў турмы. І ў гэтым выпуску мы раскажам, чаму з 1 красавіка з крамаў знікне піва. Поехали. Жудаснае ДТЗ ў сталіцы. Сёння БМВ вылецеў на ходнік каля гандлёвага цэнтру Дана Мол. Аўтамабіль на вялікай хуткасці перасек сустрэчную паласу, збіў дзіця, пратараніў бетонную лесвіцу бізнес-цэнтру і перакуліўся на бок. Як паведамляе сталічная ДАІ, за стырном красоверу была 35-гадовая жанчына. Паводле папярэдняй версіі, падчас руху ёй раптоўна зрабілася дрэнна. Яна страціла прытомнасць. Гэта і прывяло да таго, што некіраваная машына з праспекту Незалежнасці паляцела проста на людзей каля ўваходу ў будынак. Ахвяраю сталася 11-гадовая дзяўчынка. Відавочцы зафіксавалі на відэа, як школьніца ляжала на зямлі пасля удару. Яна была ў прытомнасці. На месца здарэння імгненна прыбылі медыкі. І дзіця і кіроўцу тэрмінова шпіталізавалі для абследавання і надання дапамогі. Чарговае сур'ёзнае ДТЗ з удзелам пешахода адбылося напярэдадні ў Смаргонскім раёне. Каля 2 гадзіны 69-гадовы кіроўца Тойоты наехаў на жанчыну, якая пераходзіла дарогу па нерэгуляваным пешаходным пераходзе. Паводле ДАІ Гарадзенскай вобласці 47-гадовая пацярпелая практычна паспела перайсці праезную участку. Да бардзюра заставалася ўсяго некалькі крокаў, калі яе збіла машына. Кіроўца пазней патлумачыў, што не заўважыў чалавека на дарозе. У выніку наезду жанчына атрымала сур'ёзны пералом і была тэрмінова дастаўленая ў шпіталь. Чыноўнікі рэжыму наносяць чарговы удар па выбары беларусаў. З 1 красавіка паліцы крамаў пачнуць пусцець. Уводзіцца забарона на продаж піва з так званых несяброўскіх краінаў. Пад санкцыі трапіць прадукцыя з усяго еўразвязу, ЗША, Вялікай Брытаніі і яшчэ тузіну краінаў, якія асудзілі тэрор у Беларусі. Цікава, што пад нож пусцяць нават тое, што ўжо даўно закуплена і ляжыць на складах. Савет міністраў пастанавіў, гандляваць еўрапейскім півам можна будзе толькі пасля нанясення спецыяльных кантрольных знакаў. Да гэтага часу продаж фактычна спыніцца. Гэта значыць, што аматары якаснага чэшскага ці нямецкага напою бачаць на паліцах пустыя месцы або прадукцыю мясцовай ці расійскай вытворчасці. Імпарцёры маюць час толькі да канца траўня, каб прамаркіраваць кожную бутэльку. Гэта дадатковыя выдаткі для бізнесу, якія, безумоўна, адаб'юцца на кошце. Спецыяльная абмежавальная захада будзе дзеяць мінімум да канца 2027 года. Беларусь працягваюць штучна заганяць у культурніцкую і спажывецкую ізаляцыю, пакідаючы выбар паміж расійскім і айчынным. Смак свабоды нават у піўным куфлі стане для беларусаў усё больш дарагім і рэдкім. У Магілёве перад судом паўстане 21-гадовая жанчына, якая давяла свайго малога сына да інваліднасці. Следства высветліла, з нараджэння дзіцяці маці рэгулярна паддавала яго небяспецы, груба парушаючы элементарныя правілы дагляду. Жанчына купала немаўля ў вадзе тэмпературу вышэй за 38 градусаў, спускала вазок з дзіцём па лесвіцы і пакідала хлопчыка аднаго на ложку без агароджы. Часта гэта адбывалася, калі маці была на падпітку. У выніку шматлікіх траўмаў арганізм дзіцяці атрымаў незваротныя пашкоджанні. Дзіця забралі, а маці пазбавілі бацькоўскіх правоў. Жанчыне выставілі абвінавачванні, ёй пагражае вялікі тэрмін зняволення. У Беларусі разгараецца маштабны карупцыйны скандал на найвышэйшым узроўні. Міністр прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя Сергей Масляк у СІЗА. Пра гэта сёння заявіў Александр Лукашенка. Гэтак міністра арыштавалі падчас атрымання хабару. Лукашенка падкрэсліў, што сілавікі жорстка кантралююць высокіх чыноўнікаў і, цытата, «проста так на вуліцы нікога не хапаюць». Затрыманне Масляка сталася нечаканасцю для наменклатуры. Яшчэ 7 сакавіка чыноўнік браў удзел у менскай лыжні побач з іншымі калегамі. На пасадзе міністра ён не прабыў і 2 гадоў. Яго прызначылі ў красавіку 2024. Да гэтага 45-гадовы Масляк зрабіў тыповую кар'еру ад ляснічага да кіраўніка адміністрацыі завадскога раёну сталіцы. Цяпер лёсам ужо экс-міністра займаецца следчы камітэт і генеральная пракуратура. Беларуская супрацьпаветраная абарона праходзіць маштабны экзамен у межах раптоўнай праверкі боегатовасці. У неба паднята больш за 60 навучальных цэляў, у тым ліку авіяцыя ўсіх сілавых ведомстваў і буйныя беспілотнікі. Хаду вучэнняў кантралюе асабіста Александр Лукашенка.
Дзяржсакратар Савету бяспекі Александр Вальфович нечакана прызнаў, калі цэлі вышэйшыя за 1000 метраў СПА бачыць лёгка, то на малых вышынях ад 25 до 100 метраў паўстаюць сур'ёзныя складанасці. Менавіта на такой вышыні часцей за ўсё працуюць сучасныя ударныя дроны. Для праверкі разлікаў зенітна-ракетных войскаў задзейнічаныя штурмавікі Су-25 і вучэбныя самалёты, што імітуюць налёт імавернага непрыяцеля. На хвілінку перанясёмся ў суседнюю Расію. Вайсковы суд гэтай краіны сёння вынес прысуд 4 беспасярэднім выканаўцам і іхным памагатым за тэракт у Крокус-Сіці-холе. Судовая калегія другого заходняга акруговага вайсковага суда на выездным паседжанні ў маскоўскім гарадскім суде асудзіла беспасярэдніх выканаўцаў тэракту ў канцэртнай залі Крокус-Сіці-холе на пажыццёвае пазбаўленне волі. Парудуні, якога следства палічыла галоўным у групе баевікоў, правядзе першыя 18 гадоў у турме, Мірзоеў і Файзоў па 17, а Рачабалізада 16. Таксама 11 памагатым тэрарыстаў у сукупнасці злачынстваў тройка суддзяў прызначила пажыццёвае зняволенне з адбываннем першых гадоў, ад 8 до 12 у турме, а рэшту ў папраўчай калоніі асаблівага рэжыму. Яшчэ 4 памагатым суд прызначыў тэрміны ад 19 гадоў 11 месяцаў до 22 гадоў 6 месяцаў зняволення. Тэракт у канцэртнай залі Крокус-Сіці-хол адбыўся ўвечары 22 сакавіка 2024 года, за некалькі хвілінаў да пачатку канцэрту. 4 баевікоў уварваліся ў будынак і пачалі страляць па наведніках, пасля чаго учынілі падпал. Ад нападу загінулі 150 асобаў, больш як 600 атрымалі раненні рознай ступені цяжкасці. Сярод як загінулых, так і пацярпелых былі беларусы. Адказнасць за атаку ўзяла на сябе групоўка Вілаят Хурасан, якую звязваюць з ісламскую дзяржавою. У следчым камітэце РФ заяўляюць таксама пра датычнасць да арганізацыі тэракту украінскіх спецслужбаў, аднак улады Украіны адпрэчвалі абвінавачванні. Звычайная лазерная ўказка можа стаць падставаю для суровага турэмнага тэрміну. Гарадзенская міліцыя папярэджвае, накіраванне праменю на самалёты, цягнікі ці машыны расцэньваецца як замах на бяспеку пасажыраў. Канцэнтраванае святло асляпляе пілотаў і кіроўцаў, што можа прывесці да катастрофы. Паводле МУС такія дзеянні кваліфікуюцца адразу паводле некалькіх артыкулаў ад хуліганства на наўмыснага прывядзення ў непрыдатнасць транспартных сродкаў. Найбольш суровае пакаранне да 15 гадоў зняволення, калі жарт прывядзе да цяжкіх наступстваў. У міліцыі заклікаюць дарослых растлумачыць дзецям небяспеку такіх забаваў. Новы верхоўны лідар Ірану Маджтаба Хаменеі паранены. Пра гэта ў інтэрв'ю італьянскай газеце «Кар'ере деля Сера» паведаміў прадстаўнік іранскага міністэрства замежных справаў Ісмаіль Багаі. Ён паранены, але з ім усё ў парадку. Я не ведаю, калі ён выступіць са сваёй першую прамову, заявіў прадстаўнік МЗС. Ён дадаў, што на пасаду вярхоўнага лідара прэтэндавалі 3-4 кандыдатуры, але большасць удзельнікаў рады экспертаў абрала Маджтабу Хаменеі. Пра раненне Маджтабы Хаменеі яшчэ 7 сакавіка паведаміў ізраільскі 12 канал са спасылкаю на крыніцы. Тэлеканал адзначыў, што той атрымаў раненне ў выніку авіяудару яшчэ 28 лютага. Паводле Нью-Йорк Таймс Хаменеі атрымаў раненне ног. Тым часам выведка ЗША паказвае на тое, што іранскае кіраўніцтва ў значнай ступені нязменнае і не застанецца пад пагрозаю краху найбліжэйшым часам, незважаючы на няспынныя бамбаванні з боку ЗША і Ізраілю. І на гэтым мы сёння ставім кропку. Беражыце сябе. З вами быў Руслан Ігнатовіч. Пабачымся ўжо заўтра.